Вітання в ефірі «Беларусь-3» національний хіт-парад і я, його ведуча Оксана Вечар. Віншую усіх со старым Новым годом. Гэта одно з самых сямейных свят, а удзельнікі нашага хіт-парада – одна вялікая сям'я. Таму прапаную пазнаёміцца сёння з імі бліжэй. Аднак спачатку называем артыстаў, знаёмства з якімі будзе нядоўгім, бо вы недастаткова за іх галасавалі на гэтым тыдні. И першай мы развітваемся з Лізаветай Титаренко і кампазіцыяй «Бывайце здаровы». Бывайте здоровы, все лохи добровы, куды походжали мои босы ноги. Куды походжали, ходить не будут, ой, кого любила, любить не будут. Сярод удзельніц тэатра песні «Мілана» з Жодзіна – Ева Дзікавіцкая, Каміла Качукова і Ліза Мея, якая ўжо удзельнічала ў нашым хіт-парадзе сольна. Аб'ядноўвае дзяўчынак тое, што ўсе яны займаюцца ў студыі, арганізаванай спявачкай «Міланай» ў горадзе Белазаў. Дарэчы, гэтая педагог па вакале таксама спрабавала свае сілы ў нашым музычным спаборніцтве, але, спадзяюся, нямоцна будзе сумаваць, што трыя яе выхаванак пакідае нацыянальны хіт-парад. Бабачка ходіць, пер'ячка губіць, святы вечар добрым людзям. Пер'е збірае, рукаў хавае, святы вечар Выпускніца факультэта журналістыкі БДУ Анжаліка Пушнова спрабуе сябе ў якасці тэлевядучай і ў якасці спявачкі. Відаць, гэта нявызначанасць і абумовіла малую колькасць галасоў, што аддалі вы, сябры, за трэк «Пагнала волы». Пагнала волы на пукавіну, взяла сабою скрыпку адзіну і грала, спявала, спявала. Свои сивы волны посвела, играла, спевала, спевала, и так свои волны посвела. Как волны нагнала, скрипку взяла, скрипка играла, а я спевала. Как волны нагнала, скрипку взяла, скрипка играла. Сергей Герасимов вядомы вам по ансамблю «Сябры», бо у адсутнасць Анатолія Ярмоленкі большасць хітоў можа выканаць і гэты артыст. На жаль, вы гэтага не ацанілі, і Сергея мы таксама адпраўляем адпачываць. Каля рэчкі, каля броду, каля рэчкі, каля броду, п'юць галубы сіню воду. Головы синю воду напились, полетели, першу любовь вспомянули, с кридалками лапанули, лапанули, першу любовь вспомянули. Сёння мы кажам да пабачэння і спявачцы ўладзе. Але не падумайце, яна працягвае спраўна набіраць вялікую колькасць галасоў. Мы вырашылі за ўсе заслугі адправіць песню «Хацеў мілы» на ганаровую дошку нацыянальнага хіт-парада, бо яна прабыла ў ім рэкордную колькасць тыдняў. Хацеў мілы чарнабровы мяне замуж зяці, а я яму адказала, я не ўмею жаці, я не ўмею жаці.
сапожки вязати. Только умею, мой миленький, хорошо плясати. Я не умею жати, сапожки вязати. Только умею, мой миленький, хорошо плясати. А не дело, день без дел, я не буду жати. Срабь, милый холодок, я буду лежати. А у алторок сна ползор, я за день связала. Вечерочком холодочку трошки полежала. Традиція святкувати Старий Новий Год з'явилася, бо Новий Год повинен наступати після Роства. Але по григоріянським календарі 1 студня стало відповідати 14-му. Тому було вирішено заснувати таке свято. А у нашому хіт-параді по традиції після п'ятерки вибувших настає час назвати п'ятерку претендентів потрапити у топ-10 нашої музичної обойми. І перший хоче потрапити у наш вокальний марафон Олександра Мєлих з композицією «Гой, прийшла я додому». Гой, прийшла я додому, дай упала додолу. Гой, да, гоп, да люля, дай упала додолу. Гой, маменька, що ж робить, кину миленький любить. Гой, да, гоп, да люля, белого каменца. Дай принесла на руце, дай спорыла у молодце. Ой, да, гоп, да люля, дай спорыла у молодце. Я ще корень не вскипел, вжо мой милый прилетел. Ой, да, гоп, да люля, вжо мой милый прилетел. Да, девчины марины, на белый. Фольклорний етнографічний ансамбль «Неруш» був створений аж на у 1981 році. У нашому хіт-параді удільничали сольно сьогоднішні і були удільники заслуженого колективу, як теперішня його керівник Ірина Романовська. Брав уділ і мужчинський склад «Неруша», а зараз поспробує свої сили і дівоча його частка з треком «Ті я у лузі». Повязали, такая доля моя.
Артём Давидович может сыграть на восьмиструнной гитаре и уластные песни. Але мы послушаем у его выканання народную композицию у сучасной апрацоўцы «Рута и мята». Рута, мята, высушеная, дзяўчына мая, заручная, дзяўчына мая, заручная, чаго ты ходзіш, засмучаная. Ой, ты ходиш, чаго ты блудиш, скажи по правде, кого ты любиш, чистым беленьким, чистым черненьким, чистым пригожим, привороженьким. Знаешь, с кем жить и мае, сама не знаешь, с кем жить и мае. Виктория Поплевченкова уже побудовала все маршруты и доведалася, у чым X-фактор поспеху. А теперь спробую знайсти секрет, как скорить вершиню и нашего хит-парада. Ну что ж, пожадаем ей удачи.
Аліса Доунер сьогодні поспробувала свої сили у відбори на конкурс виконавців Слов'янського базару у Вітебську. А тепер позмагається і за десятку національного хіт-параду. Одна гора висока, а друга низька, та я дівка добрая, которая близька, а у тебя далекий я рушник на калошку, а у мене у близенькой брови по шнурочку, тебя и дать, и татай, тебя и татай, дай, а у мене у близенькой брови по шнурочку. Новий год переважно святкують у країнах былого СССР, але є подобні свята у Швейцарії, Чорногорії і Полночній Македонії. На Урадці там ведають пісні з нашої десятки лідерів, але свята там так само народне і підчас його так само співають. А ми зараз затягнемо 10 пісень, які ви, сябри, назвали лепшими на гэтым тыдні. І розпочинає десятку національного хіт-параду на гэтым тыдні Юлія Яшченка з композиції «Ой, що там за шум?» – десятая позиція. Падінням тидня можна назвати дев'ятий радок Арини Войт, яка згубила аж на 4 позиції. Варто активізуватися її прихильникам. А покуль слухаємо пісню «Гиля, гиля, шери гусі». Сватай
Имя солистки оркестра, имя Михаила Финберга Татьяны Глазуновой вам знакомое. А вот ее история с песней «Что за месяц» больше долгая, чем вам может податься. Татьяна ее выконывала у опрацовцы Анатолия Богатырова, когда поступала в консерваторию, а после у своей опрацовцы на конкурсе на славянском базаре в Витебске. Теперь же лёс их снова звёл разом, але на 8-м месте нашего хит-парада. Что за ясный, что за ясная заря, что за миленький дружочек, вечер приди пятняма, что за миленький дружочек, вечер приди пятняма, а на шостый приходить, здравствуй, любая моя, шукай сабе чорнобрюца, бо я еду до вянца, шукай сабе чорнобрюца, бо я еду до вянца. Усе меней індыйскія матывы чуваць у беларускіх народных песнях, калі іх выконвае Святлана Агарвал, якая жыла ў Індыі. Вы гэта ацанілі і размясцілі трэк «А мне маладой» на 7-м радку.
ходила на базар, ходила. А я молода, окуня купила, окуня, окуня купила я. А я молода, юшки наварила, юшки наварила. А я молода, мужа накормила, мужа накормила я. А мне молодой ты мать казала, пропадешь, за мужем не удала. А мне молодой ты мать казала, пропадешь, за мужем не удала я. Згадували сьогодні гурт «Неруш», а у їм співала і Валентина Альшанська, яка зараз з'являється солісткою білоруського державного ансамбля танца. Міркую, увесь колектив голосує за Валентину, і вона вже третій тиждень запар на шостій приступці. Сказали про мене молодицю, розказали про мене небылицю, що я молода була, нерозумною росла, що не вміла я. Что не мела я чего одевати, что не мела я чего обувати, а я молода была, неразумною росла, до соседок не пошла. Як пойшла я молода луговиной, обвелася я уся лопушиной, дык поехала, взяла до соседнего села, на беседу до Иванки сусея. Застаться, целоваться, и он почав обдиматься. А я молода была, неразумною росла, я не стала от его отбиваться. Пошла з тієї хати, со мною Янка молодий, суховатий. Восім діток народжу, а сусідкам я скажу, треба осінню лічить куранья. Наступний дует баяністів склався ще під час навчання у Академії музики.
Сёння гурт «Неба Саунд» імкнецца да п'єдэсталу нашага хіт-парада, але на гэты раз хлапцы толькі пятыя. Ой, дуба, дубушка, ячмень малаціў, гей, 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 ячмень малаціў, а паверху дубушка салонка ляціць, гей, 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 салонка ляціць, гей, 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 салонка ляціць, а ў чыстым полюшку рэчанька бяжыць, гей, Рэчанька бяжыць, а на той жа рэчынцы кладачка ляжыць. Гей, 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 кладачка ляжыць. Малайчык стаіць, гей, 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 малайчык стаіць, дачышчай ён кузеркі частым грэбушком, гей, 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 частым грэбушком, гей, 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 частым грэбушком, дай кідай кузеркі наніс на ваду, гей, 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 наніс на ваду. Узлётам тыдня можна назваць чацвёрты радок спявачкі Данаі, якая пераадолела ажно 6 прыступак. У кроку ад п'едэсталу спынілася песня «Ой, шуміць гудзе». Як кажуць спартсмены, гэта драўляны медаль. Найму косаров 74
Усю вышей подымається і Галина Шишкова, у якої плюс 4 радки за тиждень і бронзовий медаль. Але нельга спиняти обороти її фанатам, бо можна замахнутися і на саме високе місце з треком «Ой, реченька, реченька». Ой, реченька, реченька, чому ж ти не повна я? Ой, да, люлі, люлі, чому ж ти не повна я? Шоумен, режисер святого концерта у Могилеве Дмитрий Азаренко сегодня сгубил первое место и опустился на другое. Меркую, наши постоянные глядачи догадались, кто на вершине пьедесталу, а для остальных потримаем интригу и послушаем композицию «Ой, там, на ганку». Шоу до дівчини, темної ночі, сядіть гуска на воді, вилупивши в очі. Я на яє геля, я на аж присела, капне дівчати, я на мене з'єла. Ой, там на ганку, там на муранку, кує зязюля без перестанку. Ой, там на ганку, там на муранку, кує зязюля без перестанку. Здогадався, палець за плоту, крапиву сховався. Виліз крапиви, взявся під боки. Гляньте, дівчати, які я високі. Ой, там на ганку, там на муранку, кує зязюля без перестанку. Ой, там на ганку, там на муранку, кує зязюля без перестанку. We'll be right back.
зуля без перестанку. Нечакана, але стары Новы год адзначаецца ў Сербіі, Японіі і арабскіх краінах. Праўда, там ён называецца сербскім Новым годам або рысюн, што з японскага перакладаецца як пачатак вясны. А ў Алжыры, Марокко і Тунісе ён адзначаецца па берберскім календары, але не 14 студзеня, а 12. Хто з удзельнікаў нашага хіт-парада будзе адзначаць не толькі стары Новы год, але і высокае месца ў вакальным рэйтынгу нашай праграмы, зараз узгадаем. Давайце яшчэ раз агучым пазіцыі з 10 па другую. Ой, што там за шум учыніўся? Юлія Яшчынка, 10. На Войт на 9-м радку. Ламуте влады посватали люди девку, плача казак молоды. Что за месяц, что за ясность? 8-е. Татьяна Глазунова. Ясная зара, что за миленький дружок. Шаг, вечер прийде пятня ма. А я молода на базар. Светлана Агарвал на 7-м месте. На базар ходила, а я молода, акуня купила, акуня, акуня, акуня купила я. Рассказали про меня и молодицу. Валентина Альшанская, 6-е. Что я молода была, неразумною росла, что не умела я ни Кати, ни прости. Ою дуба дубушка, ячмень молотил. Гурт «Небо Саунд» на 5-й позиции. А поверху дубушка соломка. На 4-й прыступцы спявачка Данай. Плача рыдае маладая ўдовушка, што не кошана зялям на дубровушка. Ой, рэчанька, рэчанька. Галіна Шишкова, 3-е. Чаму ж ты не поўная? Ой, да, люли, люли, чаму ж ты не полная? Ішоў да дзяўчыны цёмнае ночы, сядзіць гуска. На 2-м радку Дмітрый Азарка. Яна яе гэля, яна аж прысела, каб не дзяўчаты, яна б мяне з'ела. Ой, там на ганку, там на муранку, зясюля без перастанку. Ужо які тыдзень запар не спыняецца барацьба паміж двума артыстамі Дмітрыем Азаранкам і Дзіянай Паўлюченка. І на гэты раз перамагае апошняя, хоць спевакі ідуць нос у нос, і розніца кожны раз літаральна ў некалькі галасоў. Цікава, хто пераможа наступным разам. А пакуль адбылася ізноў ракіроўка, і мы слухаем лепшую песню тыдня. Як вазьму я ружу кветку. Як вазьму я ружу кветку, дай пушчу на воду. Плыве, плыве ружа кветка да самога рону. Плыве, плыве ружа кветка да самога рону.
Девочка, дай стола крутиться. Вышла мать и худу брать, и дай стола девица. Вышла мать и худу брать, и дай стола девица. Ой, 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 проголосовать за композиции можна на сайті телеканала «Беларусь 3». Я ще раз віншую усіх со старым Новым годом. Нехай усе старые песні не губляюць своей актуальности, а новые аранжировки надаюць ім свежую афарбовку. До побачення!